Так ми вже знайшли свої 8 штук, навіщо ще шукати? Ну добре, добре, да. У меня ж все ж таки жанчинская модель. Аника. Емоційність наша моц. Емпатія. О, мені не треба запитувати на гэтай речі, бо я просто апошнія дні, неділі, тижні з глузду просто сходжу з гэтымі агентами всякими. Ну, тому що у мене якби фікс-прайс проект і хочуть 5-летку за год. З допомогою агентів, ось. Ну, хутчэй би просто уже бахнули ядеркой, да и все. Ну... Прибитку нема нам. Ну. Вже треба. Вже скупаюсь.
Да не будзе рабіць. Ну хутка будзе. Но тут, канешне, мне падаецца нават у кейсах працаўнікоў звычайных гэта ўсё роўно пакуль не вельмі добра працуе і мы чамусь яшчэ не на Марсе. Вітаю, Якамах. Па ступеньках быў гэты шар. Зямля ось там. Не протестовали нормалево, это и все флоу. А ён папярэдзіў увогуле куды пайшоў? Так трэба паглядзець на адлік, колькі ён там зараз. У него там гэты мяу скрін, які зараз хтосьці загадаў. Таму мы не даведваемся. Яйки? Яйки. Яйки уже все познаходили. И это добрая новина. Шагрель долучился до суполки? Ой, да. А не долучился уже. Зараз всех приглушил. Так. Да нет, Дискорд вроде и капчурить голосы. Пробачте, да, у вас было не чутно. А ось зараз повинно бути. Добре, що... Вітанки! Вітаночки, глядачі. Здоровьте. Сеанс шизофренії пройшов. Мне шутно, это добре. Я казав, я приспиню на городі, но шкодуйте мої уші. Як твоє здоров'я, до речі? Ну, трохи не боліти. Ну, все одно, конечно, душится. Ну, просто у меня не буквы все плавно, что это все отец. Ой, писька. Ну и так никого как хапает.
Ладно, я вернул, только не злоуживайте, а. Там бунтують, я бачу. Ну, Нічого собі. налетели на Вітанки кота. Фоксі, вітаночки. Да не, я вернул уже Фокси. Чему же справді это решиться? Де повага у до стріму? Так, Так, гуляем на зеленом. Першую катку. зараз, магчыма, нават не памру. Калі нам гэта дапамагала, вось гэта зялёнае все. Паспрабуй. Гляди мне. Вы заўважылі тут цяпер на калёсіка націскаючы хуткі доступ да ўсялякага. Так, так, командное меню там выпадае нейкая. Электрычнасць маецца. Выдатна. Патч ноут ніхто не чытаў, так? Не, Выдатна. Націскайце на капсулу, адразу не забывайцеся. побач вораг. И не ходите под вентиляцией. Калі знойдзеце 9 яйка, то маякніце. Мне так незвычно уже этим шляхом бегать. Тому що ім вяртаемся звычайна. О, сзаду Ворог кто есть. пераследуе. Так, медуза, правильно? Хутчэй за ўсё. Ага. По руках. Ну тады А што нам зрабіць трэба? под вентиляцией докладно ходить не треба. Красці дадзеныя. Ага. Хакеры приляцелі. Так, дадзеныя знаходзяцца дзе? Information Black Box. О, Вось тут. карацей, у далечыні, ну, У машыны слухайце ў далёкім куточку. у найдалейшым куточку. Хадзем. Так. Дальше дороги Фокси. С кем там еще не завітався? Кумас? Яна записала. Так, ну що, я збираю гроші і намагаюся не померти. Ой-ой-ой-ой-ой. Жовто. Я замикаюся, до побачення. Вилазь. Я тут посижу. Вилазь, каже. А я вже прослухал, все. а где скринька? Самое далекое место у машинеры. Ага. У самой глубине, Окей. короче. Не, ну ви як хочете, я пойду праз збор Раз что. карток. Ой, треба ж Усаємося. поглядеть. Червоная. Я на червоной пройду. Так, 1, 2, червоный 3, 4, збираєш? 6. Угу. Так, блакитный. 1, 2, 3, 4, 5. Хм, зручно. Дик, а яно хіба не адчинена? Не. Чому воно повинно бути відчиненим? Ну, ось я зараз у рухавіках. А сьогодні нема вийсти куди треба. А, слухайте, мабуть, і нема. Engine Bay, там ти мусив йти не наліво, а направо. Окей. Так, халерки побач со мною нема. Это добренько. Так, пошел по трубах. Чекай, только что же была блакитная. А, вот сюда. У гэты час я нават ніколі не быў, дарэчы. 1 есть. О-оу. 2, 3, 4, 5 остается. Нічого. Опа. Мінус. Опа. Тихо себе так. Ну заўсёды так ваншотила, я так не разумею. Ну, коли насколько Ну, на голову, то коли так. до головы соскок не так.
Нічого Ну, собі. можна ўратаваць, калі побач хтосьці ё, і падстрэліць яе. Мы ж перавяралі, што яно так працуе. Верхер? Ну, умовно. 5. Так, 2, Ну, 3, смысл 4 повезет. засталося. Так, где одинка? Не могу снести. Вітанкі, Ти, вітанкі. ти не натискав нічого? Не націскаў, я грошы збіраў. Я ж не ведаю, що націскаць. Так, треба зайти. Ні, тут нема. 2, 3, Дивно, 4 что такого засталося. навод нема. А тому що гэта сярэдняя складанасць. А, Гэта Чыста невысокая. размінечка. Так, бо давно не гуляліся. Так, 3-4 засталося. я не могу один приключенник снести. Уж не. Оля, яна побач са мной. Уважу яе ад деда Максима. Націскаць Дякую. там, що треба. А, вось. Я спробую Все, не я померти. своє протиснув. Вылезла скотыняка. А! Ретрит! Болючая плоскуть. Все. А я чую стріли. Беги, могильщик, беги. О, нет, бег. Лізьох. Шпарка. Холера. Максим, Так, ти не нам- активуєш? Одна і так, одна засталася. Четверка. Зараз знайду. Мгм. Активую. Добре. Все, побегли. Ще грошки. Пошвар здесь недалеко, до речі. Я до тебе їдем. Ой, коля мене, курва! Ну, я на мене зжерла і пішла до вас. Курва мать. А я в комп'ютер тільки залез, погризла когось собака якая. Ого, що це таке? Нічого собі. О, пані Тільки Богема. зберися в вольні погулять, обов'язково прибіжись. Вітання рейдерам. Як окей. ви? Що робили? Сподіваюся, що Ну у вас що? нема А. праці. Отчиняйте. Я думав, ти... А, на старт натиснуть треба було. Ну. А я стою, чекаю весь цей час. Одну хвилину. Да, Марки дякую дороги. великі. Так. Заходьте, Вітанки, приходьте. Богемка, вітаночки. Шафлитесь Вітанки, поміж рад. стримерами, глядите, кому що треба. Усе на місці. Да, Алексея. натискайте там на компе. Таночки марки. О, ні? О. Ой, якраз. Бля, щось я подозреваю, що я не поспію. Ретрит! Успів. А! Бляха, мені Ой. ровно на ганку Ти пригожо рознесла. полетів, так я тобі скажу. Це я згубив Капець. Не сподобалося. всі карти. Лить жаре тут літерально усьо. Вітанки Люсівєл. Я зараз відкрию ход безпечний. Тому почекайте, там Ой, де ой. труби активувати, там виходиться. Серйозна складаність є, помираємо активно. Куди нам на потрапив. складаність? Так, все. Не потрапив. Я пройшов. Проходьте про труби. А, ну. Так, а у який бок я мапу не глядів? Ой-ой-ой. Не подходь, не Все, подходь. передо мною. Ой, говно. А, я сюди не заходив раніше, подивись. Войно якое. Давай, погляди, коли що ж кабіна не скошила. Так, дякую велике. Ага. Вам А тут не почувати. понимаю, откуда. Приходьте Розділи. раз некий час. Так, пішло. Ну, руку. Твіч вирішив стрімі показувати. Ну, ён такий, ён
мае сваё меркаванне. Тут пакуль нічога цікавага не адбываецца, але павінны працаваць. Але мы Пачвар ўжо побачимо, тройчы коротше. памерлі. Ой. Ой, можа гэта правайдер. Ростислав, ну як так? Ну як, ну захацеў просто пасябраваць, не атрымалася. Слухай, Ну, я взяв Треба спеціально осторожніше, коли низьку складаність. вентиляція. А і ви нешта дохнеться і дохнеться. Зараз буде, слухай, як уже двойче було. Яны ўсе жыцці выкарыстаюцца, я потым здохну напрыканцы. Лагічна. Лагічна, ну, абсолютно. На самой справе магу вас на карабелі пачакаць, бо вельмі далёка зараз. Так, пошли. Я вяртаюся. Так, тут у нас рухавікі. Так, давай про справу. Ну, Давай. Дзе гэтая лухта мусіць быць? О, все грошы равно тут. вентиляция. Мгм. Почварної нема. Добра, мені має сенс уже карту збирати, пойду сустракаць хлопцу. Я побач. Бежим, не догонить. Бежим. Головне тільки, каб яна зверху не скочила на нас. Ну, треба виходити, треба проводжатися. Нема. Так, я пакуль што яшчэ жывы. Але я не знайшоў, дзе мусіць быць гэтая халера. Мы її на корабель тягнем. А, ўжо цягнеце? Так, так. Так, Так трэба да хаты бегчы. А яна мгм. тут побач рыкае. Ми зараз мене вже як заб'є. кораблю. А, халера. Ну, а ти А, треба халера! і увагу тягуєш. Так, слухайте, а яна на шаттл може забігти, чи це тільки привіт залітав до нас? Можа, можа. Ну, ще Що можу, він я так перешкоджає? розумію. Іди срок. Яго нема. Халера. Так, усе. Бокс на місці. Зараз я хутка каля вас буду. Ну, Представив літерально, побач. зато я над тебе притягнула сюди. Що, я Телепортація зачиняю буде. тоді. Куди? Чекай. Вельмі, О, дякую, що вас на подарунки. Дякую. ну, у дупу стріляти не обов'язково було, але заслуговую. Пашу хоч. Згоден. Там на роздачі зараз Грейв'ярд Кіпер. Весело снайпер з посилочку скину. Все, ми заробили 4000. А, Гэта ні, больш- стоп, не берите, грабить російського розробника. А божухна. Тады ні. Не зрозумів. Ти про що зараз? Ну, з посилочкою, яку весело снайпер скинув. Там гульня не роздача, але, ну, Я його це, шлях пригод, а потім шиповик прострелив йому колено. Ну там. Все, полетели. Ну. А матч то без проблем пройти. А Так. зараз пойдем на складаную складанность и нас порвуть ущент. Ну, я сподіваюся, що ні, тому що треба заробити мені 6300 кредитів, і ми тоді набудемо собі кліп. Ні, Будем по шарзею сидеть. Ні, я сподіваюся, ми бабульку все ж таки хоч коли-небудь де заб'ємо. Ці хоча б зловимо гэту клятину. да точно. Бо мені подається, кольки ми гуляємо, ні в одного разу ще бабульку ми не перемогли. Правда, ні? Я не пам'ятаю. Жодного разу. Я в сенсі того, що ми її не забивали, ми від її не збігали, Заўсёды коли у нас памірали. було... Да, менавіта, що ми завсёды помирали. Ну, гэта ветліва ў адносінах да пані... Старэйшых. Так. Як он менавіта. чеснок у нас? Што яму палепшыць сабе.
Мне дакладна трэба палепшыць броню, таму што мяне гэтая халера забівала супер хутка. Альбо пісталет палепшыць. Пефект Броню. баланс, Броню, педвін, броню. павер, фаеррейт. Так, ну что, другая складанность. Будем забивать по швару, правильно? Правильно. Правильно. Так, я Або беру... самі. Або я на нас. Ну, паспрабуем. У мяне тут я бачу цікавыя рэчы. Давайте вось гэта з цяжкой зброёю. Вельмі спадзяюся, што ўсё ў нас склеіцца, а не толькі ласты. Так, адзінае, што адразу папярэджваю, узровень павінен быць з адключэннем кропак гэтых рэспаў. Таму калі будзе Ага, адключэнне добре, электрычнасці, трэба, каб хтосьці сядзеў там у галоўным гэтым офісе і падключаў адразу электрычнасць. Ну давай я паспрабую. Хорошая Мне бегаць не той, каб атрымліваецца. А ў цябе гэтая батарэйка на бег, яна добрая? Бег максімальна прамацаваны, так. Супер, выдатна. То бок, да. Тады ты. Вітанкі ў чаціку. Усім у чаціку вітаночкі. А што гэта з Фоксі здарылася? Да, гэта коты. А можа заснула на клавіатуру. Не-не-не, это хтось з котом пробігся. Нешта яна ўдала скокнула 74, гэта ж... Патанчыла Ну. на клавіатуру. І літара я чамусь. Я щось не сумніваюся, що максимум. Так, летим. А ты не бачив фейфрейм готовий? Так. Тільки я навучуся підключати аналогічно. огонь. Ой. Йо. Тільки дійшло зараз. Я з телефона навучыўся гэтую халеру падключаць, не напружваючы нешчасны кампухтар. Это добре. Так, глядзіце, бачыце, Power Activated, No Explosive Items, No Category 2 Weapons. Каб я яшчэ брифінгі чытаў. Паляцелі. Вітання, до речі, там вийшов вчора Twitch-кік, хто не глядів, глядіть. Ну, чмурин. Бачу. Хто не глядзеў? Паўгадзіны. Ну-ка ў чаце Я- быстро написали, я каб що вас не знав. забаніць адразу. Хто не глядів, зараз прилетім на самоліті і... На космолеті. Ну, на космоліті. Электрычнасці нема? Ці ёсць? Нема. Ну, нема. Що гэта за піў? А хтосьці набыў собі Гэта пістолет з зараз глушніком. пантуецца. Ага, з глушніком. Карацей, ты пастэлся цяпер. Ой, у нас привіт. Привіт. Де капсули? Няма пакуль ніякай капсулы. Капсула соціальний Утікає. конструкт. Дивно, світла нема, а двері відчинилися. Гідравліка. І капсули працюють, серйозно. А треба було все ж таки Пиздец. патчноут читати, бо вони Нікому там не потрібні. сказали, що наоборот зробили так, обкладання було. І ми не розуміємо тепер, як вимагатися з гэтими патчварами. Ну вось ад гэтай медузы я не мог просто збегчы. Яна даганяла мяне, лупашыла пасрацца і я гінуў. Натуральна, І так не дарог, які разбежалива. контрплей да яе. А, карацей, гэта так і будзе ў цемры. Да электрычнасць не аднаўляецца. То бок яно толькі цемры і будзе. А, ось яно што. Окей. Ну, типу для атмасферы, я зразумеў. То Мгм. бок нам трэба в такім выпадку толькі зброю знаходзіць. А што у нас скринька? Забойство. А, забойство? А чые? А,
Привіда. Не пистолетом. Так, супраць Так яе нема холод. зброї на мапі. Black Box, Shell Destruction. Респаун Доведення. капсуль, healing point, ammunition, information. Все, что есть. Зброя не позначенная. Не позначена? М-м. Пістолетамі будзем пуляць. Не-не-не, нам патрэбна холад, каб яго замарозіць, і потым ужо развальваць яго звычайнымі гэтымі. Гэта дакладна забойство? Можа гэта ўсё ж таки self-destruct? Не. Забойства. Нават я бы не рэкамендаваў нават страляць у іх не бок, бо яны мне падаецца зараз агрыцца і забіваюць. Нельга. Толькі пасля замарозкі можна То страляць. яны некалькі. А часам Куприли двое. так, заморозить. Тиммейт не лишится. Эпа. Скраў. Так, хадзем, трэба шукаць зброю па звычайных тых памяшканнях, дзе мы былі. Ну. Я пойду праворуч. Трэба карткі збіраць гэты жоўтыя, каб выйсці адсюль. І не памерці. Так, бо ён тут каля мяне. Ну, слухайте, атмосферник. Ну, я уж только хотел сказать. Ну, Каля мяне прывід быў толькі што, я спадзяюся, каля вас не было. Добра, що у мене ліхтар промацований. Во-во, я про тое самае падумаў зараз. Так, ну затое можна хадзіць па цэнтры і не баяцца, што ён зверху на Ну, пакуль я памёр, я пойду пагляджу на пачнут. Давай. А Тут ты не спойлеры, актываваў, спойлер. чакай. Ты не актываваў сабе капсулу? Я не паспеў. Ай ты, Андрей. Небарака Вось ты. так. Мы згубілі ўсе на месцы назаўжды. А колькі у нас адраджэнняў? Ой, падаецца 4. 4. Зараз. Новости тьму. Вам по одному, і я, магчыма, выжыву. Окей? Дамовіліся. У меня есть 3 картки на гэты момант. Добра, у мяне пакуль што не Одна. годная. Халера так. Магільчик, як дома себе адчувае, ну так я люблю цемру, тут утульненько, нашмат больш утульна, чым звычайна. Я побач. Ну, у меня тут... сраку. Я с гостем. Дякую, Яна побач з дякую. табою? Шчыра Магільчик? дзякую. Тут кажа, што ў лобі Чтобы можна лица было знайсці лучше, яйкі. Дзе? У лобби. Если мы знойдем 8 схованных яек и принесем обратно у купола, что такое купол, я не ведаю, мы можем анлочить сюрприз. Сюрприз на какие-то той. Это цацка, так? З якого можна гулять. Некую лухту. Ну, там так Ну, написано. гэта быць опціональна. Все точно падея. Ну, Все. Нейкая купола, нейкая што? ну там стаіць месца, куды карці складваць. Угу. Ён такое адчуванне побач са мной. Привіт. Так, ён быў побач са мной. Недалёка тут правёў. У мяне одна картка. Ты як там? Я закінуў 3, шукаю яшчэ. То бок табе яшчэ 4. Альбо мне 4. Опс. Пайшоў. Не. То гэта ваши біяйкі. Я у столовой был, конечно. А, окей. Я гляджу, тут нічога няма, крыўдна. Так, халера, А я вось тут быў. грошыкі не забраў, грошыкі бярэм. Но больше не забрал. Так, у меня есть Тут звычайно надта прадуктыўны, поэтому хочешь грошыкі сабраць. Ідзі ў сраку, шаноўны. Ну, не вельмі Глядзіш, шановны, он- калі ідзе ў сраку. Так, З усёй павагай ідзі ў Усёй сраку.
О, відок, щось королевською бойкою. Привіт старого проктолога, карацей, могильщика я упознал. Две картки. У меня 2 картки, 3. Все, треба не істи. Ну, напевно, запихайте, так? ідіть. Ага. Як Зараз як ви тут запхаю. дрена обшукували, я тут гроби знаходжу. Після вас обшукали, називається. Коля, мені привіт, покинули. раптом що? Дякую. Так, я Привіт. тут на місце уставляю. Привіт, привіт. Пока-пока. Привіт, привіт. Звучить, до речі, файно. А, у меня не лишнее тогда зосталось. Все, одна. Не оптимально згуляли. Так нам треба карацей зброя, нам треба його забити з нею. Давайте ми спочатку знайдемо, де гэта зброя ляжить. Ну, ты, то есть справа, робимо, что она на мапе не позначена. А Я калі думаю, адчиніць гэтую, бляха, мапу нашу. нема. У мяне дэтэктар, у мяне не мапа. Я на гэтым разам узяў мапу. Я папаўся вентыляцыю да пакоя, дзе звычайна бывае зброя. Давай, давай. Я тут таксама пагляджу. Ённая анімацыя. Можа так, бо інакш невядома, як забіваць гэту істоту, калі яе трэба замарозіць. Ідзі ў сраку істота. Бо на яе глядзець няма, то бок у яе просто так не пастраляеш. Ну так. Складана рабіць Old піў-піў, school калі не вітаночки. глядзець. Вітаночки олдскул. Вітаночки ўсім. Гледачам таксама вітанки. Таня, вам що там, телек обрубили? Дзе? Не танки. Там. Что вы все на твичи? Так. А ў вентыляцыю ён можа залезці? Слухай, не памятаю, Не. каб ён залазіў хоць раз. А ў такім выпадку, вось мы тут бадзяемся. Якім чынам нас знайсці тое, што гэтую зброю? Ну давай ты ў адну адтуліну скока, я вось у іншы бок пойду. Ну давай, я тут. Давай, давай. Баба, вітанкі, вітаначкі, ёсць што смачнае? Толькі нам калі грошы Before the займуць. face is victims. Вітанкі. Я Вітаю. нічого не Слухай, знайшов. ні халеры няма. Вось тут нейкая дзвера. Чыніць. Грошыкі. Гэта выйсці. Ну так, апроч грашэй нічога не бачу. Так, пакуль неудала быў заход. Зараз буду яшчэ раз. Ідзі ў сраку. Не-не-не-не-не. Ты мне не падабаешся. Я не аматар. А можа ты яму так? Не, ну відавочна, що я йому так. Вот, по-перше, я пригоженький. По-другое, ён ад мяне не адходзіць. І спяваю прыгожа. Ну так. Так. Не ты заставайся. Так, я знайшов нейкую вентиляцію, про яку навіть не ведаю. Що Ён у вентыляцыю заляцеў, слухайце. Сур'ёзна. Ай-яй. Так, ён зараз у мяне ў вентыляцыі. Не распранайся. Не. Халеры не бачно? Блять, выкруціўся. Навошта табе грошы ў космосе на закінутым караблі? А мы ж на баску пракачваем. Ну і цяпер і ў мяне ў інтэрнэце зараза. Так, я кудысьці саскочыў. Я чую піск. Я чую піск ад... Йо. Я нібы блізка. А я напішыць на гэтым узроўні складанасці. КВ, калі блізка каля яе мусіць.
Ці мне здаецца, тут дадаліся нейкія новыя памяшканні, якіх я не ведаў. Альбо я іх просто не ведаў. Не, вось тут я не бачу. Ага, я тут прыйшоў у пакойчык і піск знік. А, гэта піск ідзе ад гэтага. Усё, я зразумеў. Ад капсулы. Это не тое. Да здрысни ты, ну... Задрал. Карацей. Так, вітанкі. А, так мне абнавілася заданне, зараз трэба перагрузіць рухавікі, то бок у нас самазнішчэнне. И в планах ее додать новую мапу, ну... Это... Тягом года. Нельзя. Дык, Тебе- ну, как- деда, тебе у нас есть магчымасць? не забойство, у нас знішчэнне корабля. Ты упэўнены? Я Мне так націснуў само на таб, там нічога пра знішчэнне не было напісана. Overload Engines, ну, бля. Ой, дебіла кусок. Это нормально. Я вибачаюся, хлопець. Да ничего бывает. Не, так яно так нават лепш, у тым сэнсе, што не трэба калупацца з прывідам, можна адразу ўсё рвануць і да хаты. Ну так, так, Мгм. этот привід нам не патрэбны. Ой. Так, трэба ісці ў машыну. Ось дзе яно, карацей, Ну, нарэшце мы я ж праз- зразумеў, дзе чорная скрыня ляжыць. Три укварта сможем же отразу на машины привести. Я гляжу, кто сегодня тут открыл, подается. Так, я ўжо унутры. Так я не памятаю, што рабіць. Ну, рухавики перегрузить. Там на 200% іх выкруціць, каб яны пачалі разваливацца. Так, ты направо пошел? Это Так, я праворуч. Ой, такое осветление пригожее, червоненькое. Кайф. Пілася, не, паскуда. Так, шо, як тут? А, спочатку посередині треба було кнопку протиснути. Ай, я думаю, щось не тискається. Ти побіжиш ці я. Ну, я уже бегу. Тоді я буду відбиватися від привіда. Іди в Добре. сроку. Вочі пригожі, але ти мені не подобаєшся. Не-не-не-не. Дал фондурняв. Так, старт. А вы что, там Так. у Engine Bay едете, что? Так. Так, ми вже ля руховиков, зараз ми їдемо на свой руховик, я на свой. Будем перегружать. А як О, як пригожі. ви про житлові отсеки не Вау. Іди в сроку, скотиняка. Якого Зараз тут все ляду мені буде скріншот ОБСу зараз збив, а не... Что там было такое? Мені чомусь не те саме. О, біжим до хати. Так що ж може стати своїм? Бляха, там були грошики. Ай-яй-яй. Все, забудься. Ух ти, а там одно вистя перекрите було Так, через так, воно вогонь. вибухнуло, я зауважив. Это как было веселее. Працюємо за оператора. Ні, ну ви-то я не кайфово зробили, ви те темне узровні. Треба трошки шить.
Так, я, калі што, на рубільніку ўжо стаю. Ага. Ну я больше не бегу, это прижимаю. Не закрывайте двери перед носом. Ну, Так, там поглядим. Недалёка ще. Ну, давай. Не танки, не танки. Танечка, танечка. Я пойду на свое место. Буду глядеть, сколько там Заточок осталось. побач. Давай, худшей. 40 Ну, я секунд. стамину контролирую. Давай, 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 забирай. Все, закрой. Сюда, Адля, тайм 25 секунд. Ну, ми упершыню, до речі, так добре. У троїх вирятувалися, ні? Ну просто супраць прывіда ёсць контрплей, зразумела, просто не глядзіце ему в вочы. А вось як адбівацца ад, напрыклад, медузы, не разумею. Не, медуза еще ладно. А вось бабка... Так, Ну, так, бабка добре, не наставляется и в пэўны момент кидае тебе пераследаваць. Не, калі вось падрываліся мы з Шагрэлем, яна не стамлялася, яна бегла. Постоянно за нами. Ну тут лапками, конечно, могло быть, так корабель расковялись просто уже. Бабка стамляется, понял, садись на лодочку отпустить. Сядзіць И обмерковать шлёндра наркоману. Ну, и уходит это услед крышить. Наркоманы. Так, 6200. Ну, я сподіваюся, мне хопить зараз на капсулу. 0 смерцяў. Які я малайчынка гэтым разам. То есть, слава, Правда. просто лепш. Я Шесть попередний раз раз без штрафу, и зараз без штрафу. Все на месцы. Так, а як паглядзець агульны так. рахунок свой? Треба ўсё славу перакінуць, як там гэта робіцца. А мне 1000 закиньте на всялякі. Давайте, может, деду Максиму все гроши, бо у меня уже все прокачано, мне не треба. А я уже закинул все славы. Давай гроши мои. А нема магчымасці перакінуць выжыўшым. Тогда это означает, выжившим означает так, что треба, каб той дед Максим помер, да, каб мы могли ему больше закинуть. Не, это бессенсовно. Ну так я же свою плату Я ж свою страціць. долю. І Усе тоді валідейт полетели. Буду сподіватися, що Division of the Profits, some players passed away. Так, А мені так. і- подобається Люсівел, як зараз на дворі. Зараз на дворі файно. Я ходжу у шортах, мені файно. Бо всі місцеві жили, а мені як на дурного. Я дякую, що ви тут на дворі зараз каші носом треба. І на вухо вухі. Так. Свой кабинет, свой контроль. А вы что, отепление не отключишь? Ось ёсць Ходім. працоўны кабінет і канферэнц-зал, нічога сабе, асабісты. І камах, ты хто? Не, гэта ўсё ў хаце. Гэта ў адном пакойчыку так арганізавана. Это прибирали. А я лічу, што гэта тронны зал. А. Ну, усе залежыць, што ў цябе, што ты трымаеш у руках, калі. Бля, 27 690, хлопцы, ну ёп. Ну літаральна краху не хапіла. Пазняк. Так. Давайте промацую сабе пісталет трошки. Алера. Ну што, жоўценькую зноўку ці як? Ну калі гэтак жа паспяхова абяцаеш, то можна. Не ведаю, што зелёненькае, што жоўценькае. Так, 2 жоўценькіх засталося, але ў гэты раз забіць па швару.
Ну, просто сёння на зялёненькай я пацярпеў больш, чым на жоўценькай. Ну гэта праз пачвару выключна. А, і на дадалі, дарэчы, на выбор місіі, мы ж хацелі. А, ці гэта праз апгрейд адкрыецца. Трэба палепшыць карабель, абнавіць софт, а потым выявіцца, што софт на вейп-кодзіны і трэба будзе пераўсталёўваць. Прыйдзецца карабель вайпоў. Цёплае сонца на іншым боку холадна. А, Ну так, зараз надвор'е прышпільнае, сонца пячэ, а вецер халодны. Мне насамрэч падабаецца будзе. А у мяне сонца няма і халадно. А абагравальнікі там начальство ніяк не хоча забяспечыць. Скажаш таксама. Або гарэлкай абагравацца. Грелкой? Гарэлкай. А памятаеце, у аптэцы прадаецца такі гарчышнік, нешта падобнае. Яго там вадою мочыш, і ён табе там пячэ. Паўная рэч. Я прыстаў. Гэта пры месячных для жанчын, дзяўчын. Та ну, Ну так. у мяне не было месячных, але мне давалі. У маім дзяцінстве гэта ўвогуле было падчас прастуды звычайнай. Вось я памятаю, што я неяк хукаў нездорава, і мне памятаю на гэты, на грудь клалі. Такі два. Давно гэта правда было. Так, забіваем пачвару. А дзе мой пісталет прамацованы? Алё. Усё, забудзься. Няма. Бляха. Голымі рукамі будзем душыць пачвару. Будзем абдымашкамі. Так. Може хтось натисне? Давай я. А все Так, поздно. все, мы сольемся. Я магу забяспечыць. Так, цэнтральны ўваход заблакаваны. Забяжым. Тирит. Тут закрыта. Тирит. Там зачынено. О, грошыкі. Цела не зразумела. Нейкая дзірка ў галаве была, не? Грошыкі шо, зноўку робот? Бляха, Ну, не люблю робот. Так, робот. Робот Бабульку падобны. люблю, а робота не люблю. Самахвалуем. Ну, дарэчы, мы яго забівалі ўсё ж такі двойчы ці тройчы. Я кожны раз пры гэтым быў мёртвы. Кожны раз. Мне няшчасце з гэтымі вашымі сучаснымі тэхналогіямі. Зноўку халера шыі вылезла, псуе жыцця. Ну, затое можна хадзіць па цэнтры. Ён цябе не здагоніць. Ты раптам што, ты хавайся тады ў цэнтры, Хавайся ў бульбу. каб націскаць на кнопку «Падрубіць электрычнасць». А, окей, тады я вяртаюся туды. Буду падрубаць электрычнасць. Ужо. Галоўны толькі цікае ад яго і блізка не падпускай да сябе, бо ён Ён не дзесьці адкне. побач Так, нам назаду трэба мяне. лязер. Лязер у жытлавых. У жытловых, так. А што яшчэ нам патрэбна ад Электрычныя. яго? Электрычныя, ой, у лабараторыі. У лабараторыі. Ну і марозны няблага, гэта машина, да. Ну, О, Хто робот пойдзе? прилетел. ой, зараз. Сука. Одразу мінус. Ён яшчэ святло уфнуў. Ён выключыў? Ну, я ж толькі што выключаў. Слухайце, І трэба рэспаўну капсулы нема. пробаваць. А я поспел... Не, респауны есть, я просто не... Так. А, иди в сраку. Я пайшоў актываваць. А, Я ці, пайду можа, я ў тут лабараторыю включу, за я гэтым, за морозом. Добра? Мгм. Хто-небудзь уключыце святло, бо зараз не працуеце. Слухай. Не, Хацець святло як- ўключанае, я не зразумеў, бо
Я просто не активував капсулу. Мінус я. Все, так, я бачу. Здорово. Могильщик уже мінус. А, ці впливає на його хуткість узровень складаності? Так. Опа-на. Так, він мені доволі ефективно наздогнав. О, Все, мінус. зловили. Хутчэй за ўсё яны атрымалі фідбэк, што маўляў неяк надта проста і падкруцілі складанасць. Ну, я так Ён балансую просто... зараз. Он душны. Бля. О, ён у цемры мяне не побачыў. Та ну. Ну ён просто пролетел тут, Нарешті. полетел далей. По кухні. Капсулу, капсулу, капсулу. Блять, ён зловіў мяне, калі я капсулу актававаў, прикиньте. Хапаю за сраку. А ты не... А яно залічыла, я спадзяюсь. Ну, типу, я націскав, я сподіваюся, що так. Ну, зараз паглядзім. Ну, Вітанкі тэншык. То як Що так? я Та, не люблю? чому я? А чому так хутко? А, о, залічила. Здорово. офігеть. Так, я до тебе бегу, могильщик. Добре. Хлопці, у нас одна смерть засталася. Ну так. Тань. Мне галоўнае бегчы хутчэй, чым у Сяслав. Яго тэарэтычна, ад яго тэарэтычна можна схавацца. Ну, вядома, з поля зору выбегчы. Мне больш падабаюцца хуткія ногі. Да нема такого апгрейда. А, все, зрозумів. Щось я там... Давайте я паспрабую. У яго цемру ног нема, і пастарацца хутчэй. пастарацца. О, тырчык знайшоў. Каб яго біць потым. У мяне Так. 4 картки, ці я сам. Ні, руди, руди. А, ви кожны па сваіх усё. Я прыйшоў табе каточак дапамагаць. Я пайшоў у другі бок. Ну, добра. У мяне 4 картки, короче. А там патрэбна 8, так? Угу. А на гэта ўплывае ўзровень складанасці? Нібы не 5 карток. Там што, здаецца, ўплывае. Опа. Ну, Да карацей, разбярыцеся, калі што. Знайшоў одну. Добра. Ой-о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 й, откуда ты тут? Чекай, Знайшоў ось. другую. Бягу кудысьці. Хочу збегчы. Бегчы. Ну я тут здалёк бачна. Не-не-не. Ну да, ён Якой з'яе. чай в электары. Асабліва ў цемры ён, мабыць, файна з'яе. Так, я ж кажу, я просто заляцеў у Ой-ой-ой. ту самую віддальню. Так я калі не збягу зараз, то будзе гамон. Ну так. Бегчы, проста ўзяць на пол залегчы. Ой-ой-ой. Бегчы. Ой, Ну так, все. ГГ. кепска. А с тебе выпали карты. Яны там, дзе Ну, ты ж адрадзішся, да. сталоўка Ну, я ёсць. калі што закапаюць, сапраўды. Тут, вядома, глеба, не той, каб файна, яна цвёрдая, закопваць цяжка. Але я дам рады. А где ты помер? Там, дзе сталоўка была,
Ну, у центру. Ага. Там 10 я помер. Ну ти ж відродився зараз? Да, я зараз Так, відрадівся. це була апошня. Але гэта... Може, якби я не знайду, де я помер сам, тому що темно. І холери не бачно. Пошукай, покуль я свої укину, у мене 6, тебе 2 було. Валера, хто Я можу пам'ятає? тобі яку-небудь зброю видасти, ну сенсу, конечно, нуль. А, все, от я брав з собою зброю, і вона якраз підказала, де я помер. Добре. О, ён до мяне набліжаецца. Рабіце, що треба, тому що ён до мяне прыйшоў. А не, ён перадумаў. Ён зноўку вяртаецца до вас. Не, ён зноўку ідзе до мяне. Нейкі ён неупэўнены. Ну, нейкі Доганя, не доганя, доганя, не доганя. Що мені зроблять вибір зброї по кнопках? Всього 3 кнопки, ну. Так. Ага, лазерная я прийшов зараз. Хто мне падкажа, дзе А, можна Захрас. вставляць гэты Захрас! Бляха! У цемры О. просто захрас у нейкім крэсле, і ён мяне наздагнаў. Мінус могу. Все. Тэарэтычна ў космас адпраўляюць у трунах, ну, ёсць пра гэта нават гульня. Яка? А вось гэтая таксама балацяная. Як то яна называлася? Брисидж, неяк так. Блять, ён каля мяне. А, я тут. Не ўратавалі мяне так. Ну Наступны. гэта я сам не ўратаваўся. Таму што ў цемры бегаў, ніколі не бегайце па пакойчыках у цемры. Гэта небяспечна. Нават калі побач няма робота-забойцы. Зогуль нічога не бачно. Я побачив його, коли він був перед моїм тваром. Добре. Лазерган у мене. Зрозумілі. До рэчы, з ботамі зараз трэба асцярожна, таму што вы ведаеце, што да Ральфа зазірнула нейкая лухта. Таму ботаў Не, трэба камон. баніць як мага больш актыўна. А що я... Ён мяне дагнаў, уяўляеце? Хе-хе, Якая вітанкі, лухта? дзеда. Я ад Ты яго не чуў проста не гэтую збег. гісторыю? Карацей, да Ральфа завіталі жэўжыкі і накінулі яму бота-ферму фаловераў, то бок у яго зараз 1300 фаловераў. Нічого собі. А кольки там бахнуло? 1000 йому накручую. Ну, дзесьці так. Капец. Зараз мы ўсе чакаем сочым, ці заблакуюць Ральфа, ці не. Ее такая штука, Twitch Tools. Так, зараз. О, Раліф пише. 927 фоловерів, коли докладно. Там можна отфоловить їх за певну дату. Ну, тады кінь спасылку яму. Магчыма, Так, кажа, пан не- Раліф. Не Вось могли гэтая 1000 спасылачка. заробити. Просто на мяне таксама былі набеі, там сотні ты кидали былі. І Та я ёп. просто одной кнопкой їх отфоловил. Куди тут бігчи? Так. Бяжы Усяслаў. Куди-небудь, куди-небудь. У мене просто стаміна, Ні. я на небесконце, я не розумію, куди тут бігчи. Ось сюди А треба. ти не збіжиш Так. просто напрямку. Дядя. Треба Ой, крутити. ти Треба крутити його. Так, що па. Мутіть, мутіть. Я заблукав. Я начепився. Хлопцы, вам яго забіць трэба, не бяжыце ад яго. Пошли Ну, я лазерганом то Біжи, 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 біжи. Блять. Не, он тебе знайде. Ні. Глядзім, як жаруць Усяслава. Ну що це за гульня? О! Вітання. Сустрэліся. Собака, ти що? Зараза? Ой, що це Лупіть таке? його Фік. стрельбами. Лупи. Відпустуйте яго, відпустуйте.
Здається, не... заморозка не Чому працює. на кнопку переключатися? Та ну, Хто це придумав? У сенсі. Ну, неудобно. Незручно. максимально. Да поможи, согрели, да заб'є зараз його. Ой, Ой-ой-ой. Йому в такому режимі здається, Ти не куди так поглянь, ходить, тут- він щось там б'є. Я просто не розумію, як він мовиться в Гоголі. Об'є. Цьому войцю він справді більш складаний. ей, Так що тепер Я все жарить, краку, я все краку йому. лечуся. Ой-ой. там побіг. Зараза. Когда Хочешь в пиздец? режиме спектатора не пишется тут твое здоровье. О, не забудьте поликоваться. Ты можешь каточек взять его на себе? Зараз. Треба лечиться Вячеславу. Ну все, давай, лечись. Поплаваю. Біжите, Так, врубайте я начок електричність. А, із-за папа. Да, буду сенсу. Все, перепинок. А є зброя ще якась? Зброю ще поповнити треба. Там грошики у куті лежать. Каточек. Я побачив, но зараз першочергове інше трошки. Нічого не Пойдем. видно, грошики. Отсипте. Могильщику грошики. Чекай, а якому божеству давали грошики за те, як той одвез їх у той сусвіт? Ну, Харон, ну, але агулам кожному А, кров. божеству. Ай, хрена. Кратех, это твое другое имя. Шарон. Темновато, конечно, вы зараз будете бегать. Керівнику Може маршрутного сходити Я таксі. всі пойду туди? активую все ж таки. Сходите Будь треба разом, ховатися разом, на разом, будку. тримайтесь. Ну, Бо коли він вилізе, то нас догонить і дасть звіздюлей. Ага. Треба, може, в Гоголі пьохом істі. А у сенсі фей там не шмат давали, там дві золотые монети. Зараза, клали на и он тут? Де, Тут де, вишей, вишей, де, подимайся, подимайся. де. Ну я зачепився перенчик шлихане. Чекай, тут я. Божик шатляешься. Полиция. Ой, да. Подруби, натисни на Я электричность. по... Робот дербанит. Я ликоваться чекаю, бо у меня беда. Онлайн без регистрации СМС. У нас не шматлику тут уже. Треба інше місце. Ой, Ой! сука, чекай. Явку своечасово лазером. Ну, Там уже была скивица разъявленная. Як парсучок тут. тобі б лепше взяти яку не ведаю дробаш, а не ось гэта перших. Я не бачу. А, я спектр по. Що відбувається? Він там. А у нас є доза тут є ще. Ёсть, Одна, мать. лечися. Ось зараз ось може бути. Что за здоровьем папуль молодой? Даже не лишися, не лишися. Давай. Так, я за тобою, бо у мене зараз Він беда. поспів. Нам треба інший. Ён скончився или або є ще? Так, і він скончився, у мене навіть набойчики скончились. О,
О, гэтага ў Ой, мяне. там Здорово. усяго толькі 2 монеткі, але ж на толпы перавозіць. хто памятае, дзе там ёсць? збіраецца да халеры. А у тебя нема мапы? Есть. Так, лаборатория довольно далеко. Лепш да Могу шатла лабораторию. дажыце, памятаеце, там былі наборы. Доклейте. Там были леки. Ой. Просто у меня вот один удар, и я того. Тады трэба сашыць за табой. Перанабіся, Всеслав. Ён заўважыў цябе. Ой, куди я бегу? Я нічого не бачу. Улева. Але ж тобі пашанцавала. А, есть тут леки. О, стаміни нема. Спокойно, спокойно, спокойно. Всё, Надеемся. Дзве ліхтары. Бля, ты на звычайно вызвалены ад падаткаў. чуеш? Ён на кукішках схаваўся і ўсё. Боже, ну як же ж незручно-то, ну. Так, а я здесь Набойчики наборчики. тут не будзе. Так, другий раз готовы. Другий раз готовы? Набой есть. Ну так. Так. Мгм. Так, один тут здесь и был. Ах, ладно, половое здоровье варто подлечить снова. Здоровье важнее. Так, а где наш health point? Я таки не зрозумів. шатла. Для шаттла. А, все зрозумів. Карусель. Ну ось откуда я бегу, біжу туди. Угу. Чи тобі не треба зараз? Ні, зараз не треба. Але потім буде Ага. треба. Добре, добре. Так. Числав, може ти знойдеш зброю, не ведаю. Там у лабораторії у мене дві гармати було. Одна помпова, а друга терчик так само. Ну, залежить, Бо ти як за- далеко. Я могу скинуть assault rifle, у меня есть. Да, да, у меня Еще будет два. болванка яка. Это сам трафик? Не, у тебя есть МГ. Бо Ага. у тебе зараз морозно, є наш не шкодить, і на просто Не, у меня же две этой зброї. усё добре. Як кандзёр не шкодзіць, а робіць наадварот, Ну, прыемна. так. У ягоном випадку Так, хоче ну нам засвітати. доведеться зараз йти на включення світла, бо він там же ж у нас чекає. Я так куди? Сюди? Ось сюди. Так, треба паглядзець, що там у не з мясом. О, Де ви м'ясо як берете? Я... не- У крамі, кажуть, продають. Не, готове он там уже. Ні, його на пательні, він казав, що він смажив. М. Чекав, поки що. Так, все, подрубили. Гэта будзе, мабыць, апошняе. Так, повинно бути. Ну, альбо ён зараз падохне, альбо гэта будзе апошні ягоны выбух. Так треба прислуховуватися, ці ёсць, і... То есть... Ты лепш тупай, бо ён на цябе, калі ты тупаеш, будзе бегчы. Я думаю, он поспеет зараз объявиться тут. ох, і файная мяска будзе. А, яшчэ не гатовы? Ти тушиш його? Так. Я спачатку звычайна падсмажваю, потым на 1,5 гадзінкі на патушыцца. Атрымліваецца Ага. суперска. Оп, позаду. 10. Ага. Свет, куль. Ну, гэта, карацей, чорт уже кепска выглядае. Карацей, мы з дзедам толькі перашкаджалі. Ну, адцягвалі увагу, давай так. Ну, все ж таки. Не, я бы не спяшаўся бы тут.
Я лечиться. Ой, боже. Добре, добре, добре. Я туди побігаю навокол. Ага. Верогодно. Але мені подається, у нього худкість повеличилась. Ну, краху так, він худшийший став і більш дерзкий в сенсі того, що скаче. Коли ти на кукишки сядеш, він тебе згубить, мабуть. Ні, не Тебе згубив. заб'є. А ні, згубив, саправди згубив. Слухай, він спинився. Ну так, до речі. Кстати, ми зламали. Ми знайшли схему. Натурально Супротиву. розгубився. Побачив мене, бачили, як побачив? Просто. Так, дальше. Я на месте. Мотигук, який Тебе зробив, стаміни нема. і собі там стакан. Ладно, я стрину. Завершил руку. І все. Є, хлопці, ви лепше. Веселий чекло. Туди. Ось це святкування було. Усю столю прошу. Яйко. Или все, что-то зайду. Погоняли. Єй. До речі, на конт яєк. А калі наступную місію ми возьмем якую больш простую, але пашвендуемся по кораблю, пошукаем яйки. Так я на улобі. Яйки у лобі. Я не Туди на треба кораблі, я на принести. улобі. Треба знайти. Ні, їх треба знайти і принести туди. Там треба 6 штук принести туди. Ага. Уже 6 штук. Ранее было 8. Здається, 6. Я не пам'ятаю. Магчыма 8. Ну, зараз ось вернемося, поглядим. Так, ви ж там грошики закинете на капсулу. Я закинул, побуду. Дякую. Дякую величезне. О, яшчэ перавод. Хух. Не выжил. Ну, это ж нормалево. Это традиционно. Так, у тебя отрывается 50 на 50. Там было написано New entry has been unlocked, что-то там. Не ведаю. Якісь там Зараз я все равно пойду набывать эту капсулу для того, как ловить. Пошла. Я Кейш. пойду шкільний погляджу, вибір. почухаю яйки. Пошлите шукати яйки, може. Тут повинні бути. Я попал на лотке. Ты яйки, что Ты ось чу- каля того, Шукай яйки туди. яны не активні, короче. Яны просто там лежать. Це не Так, ті яйки, не ну- подаються, які не заправили. Ну, так, їх треба хутчэй за все на місіях шукати. Не, ну по патчноту тут написано на... А може бути на місіях. Просто Так, цікаво. А де гэта Я клетина? не туди побіг. Mission denied. Так, калі вы не супраць, я акурат таки возьму гэтую місію для того, каб кляціну зловіць па швару. Ну, можна паспрабаваць. Я вось пагляджу толькі складанасць. Ось Строй, яйкі строй, ёсць. строй. Яны не актыўныя. Трэба ось сюды у скрыню прынесці 8 штук. А гэта тут просто упрыгожванне. Окей, бяжу на шаттл. Як гэта будзе працаваць незразумела пакуль што. Найбольш цікава будзе, калі вось ты зараз набыў гэтую халеру. У Так. нас ёсць адна спроба. І калі мы не дамо рады, то трэба будзе яшчэ раз набываць. Ось! Вось дзе яно, кляціна. Заходь сюды. Глядзі, вось яна. Ну так.
Тут, мабуть, тут треба комусь заставатися, каб сюди башмар залетіла. Слухай, а калі сапраўды яе трэба заманіць на карабель і тут спаймаць. Ну, І вось кнопка націскаецца, так хоба. головне, каб Шпіль. корабль зараз тут вибухнув. Ну, карацей, так, треба її на корабель затягувати, тут стоять. А коли я тут буду стоять, можна тиснути? Поглядим, що Зараз буде. паспрабую. Магчыма, тебе разорве на шмат маленечкіх дзядоў. Ага, нічого. Бачиш? Ну, То бок, хтосьці будзе жыўцом тут стаять. магчыма. Ну, а потым, калі тут пашвара будзе, то націскае нехта другі. Бачиш, Усіслав? Ну, ось гэта Какой покемон-бол. Ну. Ну що, як розшуки? Ну, ми типу набили капсулу, зараз ми... Ні, Зараз пошуки ніхто не паспрабуем яе робив. выкарыстаць. Да, я, до речі, Може- потрапив, подається. Контракт узяли, тому Ой. полетели. Я у її закрився. Я это... Як це Ну, зробив? зараз. Там же звонку кнопочка. Ну, як ти... А, там яна натиснув? поволі зачиняється, але яна точно зачиняється був радий. одразу. Лезе. А, Будзем спадзявацца, каточак будзе гэткі жалоўкі падчас непасрэдна палявання на сапраўдную пачварыну. Зараз Ну побачиш. що, далі ж ради. Дик, а що, яйки шукали? Яйки подається Ну, все-таки так. на місії, Їх подається. Ну, іх трэба шукаць падчас місіі. Там просто так написано, что egg hunt in lobby, in lobby мне подається это принести на яйка. Ні, лоб. Полювання на яйки у лобі, тобто там де місія. Що, каточак побіг Ну, глядзець? набирається, ну. Тобто ви жодного яйка не знаходили тут? Не, я не бачу. Ага. Перше, як яны виглядають, тому що там яйки маються каля стола, пам'ятається? Не, ось я так разумею, што тое, што каля стола, яно і ёсць Это спецыяльная подказка, да? паставлена, каб мы ведалі, як яно выглядае. Ну, Каб падчас місіі Цалкам можна было логічна. знайсці. Ну, падчас місії не сустракав, бля. Таму Так што вось. хутчэй за ўсё яна схаваная. ну, Гэта ж пригадуй ведзелі, казав дзе ў магічний. іх традыцыя шукаць менавіта трэба. Гэта які хаваюць, а іх потым шукаюць. Ну, будем шчырымі, у нас не было як бы часу і магчымасці шукаць. Не, ось падчас місіі з прывідам можна было б пашукаць, таму што на прывіда ёсць канкрэтны контрплей. Ну так. Просто не глядзіш яму ў вочы, ён знікае. Супер зручна. Я Адзін- знайшов одну яйку. Знайшоў? Знайшоў. Пошли поглядзім. А ну. Окей, значыцца шукаем тутака. Адмена місіі. Так, давай. Не адмена, откладаем. Доставай, показывай. Ну, Здимай я штани. бегу до кораблю, бо далеко довелося пробігши у конець ангару. Ти на кораблі? Де він? А, во, бачу, де Ай. він. На тап натисніть і бачите, що Ага. він. Далёка. Да стой, не біжи. Да. Ну так, то саме яйка. Так, а де ти його Калі яго знайшов? можна ў рукі ўзяць, значыць гэта точно. Вунь там, в самом далекім куце. Яна просто на подлозі стояла, не? Лежала ля колони. Ну що, давайте шукати тоді 7 штук. Ну так. Я пашвендаюсь по ангару. Так, а їх складаць там, у центрі? Ну ось там, дзе столік гэты. Там хутчэй за ўсё гэта лічыцца як за скрыньку, туды трэба пакласці. Де раней ялинка була? Я не памятаю, дзе я лінк быў. Ну так. Там менавіта. Сітуацыю трошки спрашчае тое, што відавочна
Тут мы не можам скакаць, адпаведна, дзесьці зверху яго заныкаць не могуць. Бо калі б тут яшчэ быў паркур які, было б складана. Мне падаецца, трэба спраўдзіць там, дзе камеры для гэтых пашвар. Вядома. Бо мы там А, рэдка вось ля бываем. скрынькі па класе яно піша X found 1 з 8. Мгм. Ну, калі б мы былі распрацоўшчыкамі, мы бы просто ў кожны пакойчык паклалі. Ну, я вось яшчэ другое знайшоў. Не Е! далёка, а Ну я баў. Адкуль такая чуйка? гульнявы досвед. Не, калі б я быў распрацоўшчык, я б дакладна гэта пакінуў бы на місіях, а не ў лобі тут бегаць. Таму што вось, напрыклад, ангар, ён проста здаравезны і тут не той, каб цікава. Ну, там яшчэ паглядзіце, можа другое можа быць лепш. Я ўжо па левую частку аббегаў, нічога няма. Ну, я бег па левой, па правой яшчэ. Магільшчык, ты О, правы. я знайшоў. Хе-хе-хе-хе. Па драбіны недзе. Не вось пад тым мастком, дзе ты фарбаваў карабель. Там у цемры ляжала. Ей, Ну. знайшоў. Спецымен з эріі павінна быць яшчэ десь. Так. Дзесьці... А, ну всё, да. О. Гэта ўжо 4 зараз будзе. Так. Кінулі, залічылася. Так, а тут адшуквалі. Яно, дарэчы, выглядае не так, як вось на гэтым прыкладзе, таму што яно нашмат Яшчэ одно больш цёмно. незаўважнае. І ў Так, цемры яго нашмат спішман не эрія ўжо абшуканая, калі што. Нічога няма. А ў нашыя каюты зазіралі? На карабелі таксама павінна Наўрад быць. сабе, я думаю, у каютах яны будуць, бо там гульцы адраджаюцца. Я пакой, які капітанскі, там знайшоў адно. О, прыбеглі. Яйка на носцы. Носцы. 1, 2, 3, 4, 5. Яшчэ 3 яйкі не трэба У знайсці. каютах нічога не знайшоў. Можа, ў якімсь калідоры. У Мішын рум, які думаў пазаду тэрміналу. Я знайшоў ось непасрэдна ў цемры. Там яно было схавана даволі значна сур'ёзна. Таму трэба яшчэ, мабыць, пад караблём паглядзець, напрыклад. Яшчэ вось тут такая. А, у нас ж... О, знайшоў! Я ведаў, я ведаў. Яшчэ адно трэба знайсці і ўсё будзе. Так і ведаў. Яешня. Яешня. Яешня, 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 яешня. Есці захацелася. Рано клапоціцца, што там з мяскам у цябе. З мяскам... А, дарэчы, можна ўжо і выключыць. Всё. Мяско готовое.
Мгм. Ладненько. На всю кватэру смярдзіць. Перашкаджае канцэнтравацца на гульні. Хм. То есть не дачакаўся гэтага шашлындоса, так? Як это завецца? Час, калі мы все едзем на шашлындос. Час, калі мы ўсе едзем да Ральфа на шашлыкі, на прыроду. Это... Ну вы знайшлі апошняе яйка? Шукаем. Я правый бок наперед бегаю зараз. Пойдзем яшчэ пашвэнтаемся трошкі. Эй! Без ліхтарыкаў нязручна. Ну так, насамрэч. яна б тут Это вельмі стаміна моцна без прыдаліся. конца. Ну так. Калі б тут яшчэ стаміна была, ну, гэта было б жорстка. А яшчэ б Мгм. калі монстр за намі бегаў бы, ось гэта было б файна. Ну, хтосьці можа ўзяць на сябе гэтую ролю. Толькі Быў трэба, бы каб у зброю мяне выдалі. пісталет. Так, быў бы у мяне Йога. пісталет. Не, это не яйка. Ну, Знайшоў для тэрмінала апгрейда. яшчэ Для адзін. караблю. Эй, я пад гэтым тэрміналам знайшоў, а над не пашукаў, відаць. Ну тады сядаем, апошнюю місію робім. Так пачакай, трэба паглядзець, што за ўзнагарода. Ну, давайте, падыходзьце. Я пакуль пачакаю вас. А мы ўжо все А, тут. усё тут. Ей, што там? Яйка. О, гэта Медуза. медузка. О, Зараз гэтую на на жарандолю карабель зараз. закіне. Зараз на карабель. Кідай. О, Дарэчы, а адзін калі сапраўды ее закінуць у гэты? А мяч ўсё яшчэ тут, не? Не, мяч Просто знік. дзесьці яго пакінулі. дзесьці Адзін паляцеў на у космос. карабель. Гэта Ну, наш гэта было цікава. кампаньён новы. Што я згубіў? Гэта Клаус. Это Клаус? Пінай яе там. А, это плюши. Плюши. Клаус у нас каточак, ён у нас чырвоны. Ну все, мы его тады ў клетцу тады кладзем. Магчыма, залічыцца. Тут націскаў ці на само зараз гэта зрабіў? Я націсну. Не, не прымае. Кажа, гэта Эх, несапраўдная істота. Не пасуе. Мне было бы цікава, калі б можна было гэта вось далей так зрабіць. Працягнуць. А тады пакладу вось сюды. А на гэтую, на панель. о, кудысьці паляцела. Там у нас увесь гэты час шкла не было. Сур'ёзна. Як мы лёталі. Пачакайце, ты шкада ж пачу. А, ну ён просто З ветрыкам лёталі. зваліўся. Ну, Улічваюць, што паветра ў космосе няма, як бы. как кабрыолет. Я вяртаюся, я яго падабраў. Прышпільна, прышпільна. Нам накінулі лору. Мы больш ведаем пра наш карабель. Добра, можа вось тут не будзе просто намалёва. А, все, ідзі в сраку. Не хоча здаць.
Можа праз гэта у нас, дарэчы, шаломы апранутыя, калі мы ляцім. Магчыма. Не, а дарэчы, шкло, ну, ёд біцё ад шкла. Ну, ёсць. Зверніце увагу. Гэта, Біцё як там ёсць кажуць, шкла звычайна, канструкт. Чаго там канструкт? Сацыяльны. Это социально. Так, зараз уважліва треба будзе пачытаць брифінг. Што зрабіць? Брифінг Как зловіць? пачытаць. Ну, А уявіце, зараз бабку будзем лавіць. А що у нас? Яка місія? Злавіць пачвару. а як гэта называецца? Пачакайце. Менавіта зловіць? Заявіць такого кшталту місії? Ну я ж набыў капсу. Герантофілія? Так. Гігантофілі? Страшно. Герантофілія, калі гэта саме... Постарей, постарей. Так, так. Чаму тут написано find a way to capture the target, если мы ведаем як капчу? Так, Don't kill the specimen, reach the command deck, restart the power, find a way to capture. Да, трэба А, прыманіць. Вось На гэта кагосьці дэтальнае з нас. апісанне, як яго лавіць, find a way to Ну. capture. Мне падабаецца, все зразумела адразу. Знайсці шлях. Ну, карацей, будзем... Мы байцем пачвару, цягнем на карабель. Гэта адзінае, што ў галаву прыходзіць. Але спачатку трэба рэсторнуць пауэр. На той выпадак, калі нас заб'юць. Відавочна. О, грошыкі. Грошики, горошуйка на грошики. Ну не ўсім жа яйкі збіраць. Хтосьці мусіць збіраць грошыкі. Задаволены які. Яшчэ знайшоў. Хтось гупає. Бля, гэта бабка. Я вам Гэта кажу, бабка. гэта бабка. Ну зато Правда, ж не я- забить, А може, детка? захопить. Ну, я не заглядаў, ведаеш, там па спадніцу. Рэсторыйце пауэр. Я маль добил. Каб мы менш хутка памёрлі. Націскаеш? Ура. Зброя показана. То бок зброя Ну. спотребиться. Не, ну чаму спатрэбіцца? Можа і не Ну нам спатрэбіцца. напісалі канкрэтна не забіваць. Не забіваць, там же ж так указано. Ну зброя просто так не з'явилась бы. Може, яе трэба якім-то чынам марозіць на карабелі, каб яна не выбегала з гэтай капсулы, каб А, яна дарэчы, нармалёвая думка. Я прапаную усім церціся каля карабля і паспрабаваць яе спачатку зацягнуць туды менавіта на сам Ну карабель. гэта было б надто просто. А яе Тады хутчэй за сэнс, ўсё які будзе по караблю складана бадзяцца. там утрымаць. Яна будзе праскокваць перад тым, як закрыюцца дзверы. Там дзверы павольна закрываюцца. Ну, я б усё роўно паспрабаваў. чую, так хтосьці Ну, просто групы. губляется сенс миссии, я вам кажу. Ну, то есть, что... Ой, блядь, Навошта я- тады по кораблю бадзяцца? Націсні! Що націснуць? Электрычнасці няма? Усё ёсць. Есть. І бабка ёсць. Усё ёсць. Смачна есці. Слухайце, а у нас написано, што распаунов нема. У мяне 6. Вы просто не активовали капсулу. А, ну так. А, ну так, ну трэба пайти і... Усім забыліся протакол дзеянняў. Я спужаўся, конечно. Чаму? Там, потому що чырвоныя гэтыя вочы там. Хто сюды прывёў? Хто? Ён сам да цябе прыйшоў. Ён? А, ён мяне Бабка згубіў. гэта ён. Я яго абагнаў, перайшоў да яе ў Дзе спіну. капсулу, дайце капсулу. Ай, яшчэ раз. Капсула на караблі. Ой, я знайшоў. Капсула драджэння.
Дайте капсулу. Бабулі па адчуваннях дэмінцыі, таму што яна неяк хутка мяне губляе. Я ёй двойчы ў спіну Так, а забег які- просто па інерцыі. Кіплян. Хтось і пайшоў там, дзе Зброю пакойчыкі? шукаю. Я у крю пайшоў. Я таксама адкрыў, там звычайна грошай хапае. Там дзе карткі шукаць? Так. Грошыкі. Выбор не по ты, не по тому, якая зброя патрэбная, а там, дзе больш грошай. Ну, калі мяне заб'юць, то гэтыя грошы яны захоўваюць, нават калі цябе забіваюць. У які бок пойдзеш, по гэтай? А там уже магільшы з іншага боку. Я ў сталоўку пайшоў. А, ў сталоўкі я ўжо быў. А што тут грошыкі валяюцца тады? Ну, гэта Я на цісне. кухню. Ой, курыска. Хто там? Ой, меня догнали. Смачна есці. Не-не-не. И он передумал. Дык ён ці яна? Калі перадумаў, то яна. Мы не засуджаны. Так гэта Так. трэба спытаць, каб не засуджваць. Я все ж таки, вы ведаеце, паспрабую зловіць яго, пакуль вы там будете Добра, базацца. добра. Ну, Пойду калі вже што, я до сабе шатла. пахаваю. Я думаю, що зараз Магільчик скаже, калі што, гэта смачна есці, или як то там. Распаглядзім. 5 картак. А, у меня 3. 2 ў адным пакоі. Да. Я уже 3, у меня Ну, 3. добре, Хопіць тоді. нам? Так, зараз треба. А я тоді вертаюсь. А, подожди, може там є зброя якась? Таку... Не валяється? Ну, я шукав, я не знаю, що. Воу-воу-воу-воу-воу-воу. Вітанки, а уж патата. Вітання, Ми вітання. бігаємо, Та руки. Вітання працоўны. вирішаємо працовні питання з дорослими бабульками, з И бухгалтерією. он на корабле, и он со мной. Дорог. Так. Не пушкай його за штерно. Воу-воу-воу-воу-воу. Курва. Мінус дід. Не-не-не-не-не. Хер тебе. Что ли? Кто? Ой, А, мені нема нічого. Ви все Я собрали. отримал по голове. Леш, мы тебя чекали. Блядь. Я уставил картки. Добре, я знайшов Так, ти у зброєш апошнім покойчику А за що? райфл, Там уже пригожая дубка. тому Хлопцы, мне потребно один человек. Вы что хотите робить, и ему не потребно тут. каб натиснуть на кнопочку, Ну давай я поспробую пробігти до тебе. Погляджу, як ти там Фух. Як ядуть? тримаєшся. Ну. Попрацюємо до кінця. Подбадьорить бабку. будьте, Позаучить за її. Успіх. Жах. будьте робити скубіду-біду, там всі разом. Пані, ви сьогодні файно виглядаєте. Да поможите. Бягу. А З мальчики іншого боку, лишаються. в день не это. Ой, як воно там. Красей, тут є ще морозне є. Морозиво? З іншого боку. А я, Так, да, я ну, пішов за морозивом. А, у тебя мапа есть, так? Сука, блять, страшно, пиздец, не могу. Ну, яйки мы уже собрали, там Я на не, захрасла. не хвалюйтесь. Натискай. Выскочила скотыняка. Давай я внутри застанусь, а ты натискаешь. Давай. Не Не, ну отрималося, так? выходит. Вітання. Так. Яйки не стискай, ты шо? Вітаночки Рейцун, вітаночки яйки не натискать. Ну, в сенсі, а для чого вони є?
Не стискать. Може гэта антистрес, да, навошта? Менавіта. Ох, Менавіта Так, для я гэтага яны з нам вогнемётом прыводять, уже. да. так, ось мінус. Я гляжу, у вас спробы не вельмі йдуть. Не, Ну, Що треба ослабити ну так, початку. треба її послабляти. Треба послабляти. Ну, ми маємо морозну і вогняну зброю зараз уже. слухайте, а гэта ж Ну, цікавая яна ідэя. наводка. Калі б хтосьці ўзяў шчыта гэтага энергетычнага, І заціснуць її там з двох концов Ну, штитами, ну. а потім зашиніть. не, можна просто не заціскаць, просто там трошки даўжэй пажыць, каб паспелі дзверы зачыніцца. Халерові, да може бути. Але ж я пам'ятаю, що я взяв щит супроти її однойче. І вона мене просто пробивала крізь цей щит. Я Не, я навіть нічого не так попадав. яна трошки даўжэй цябе прабівала. Ну, не ведаю. Не зовсім згодний. Так. Ну що, треба зброю тоді? Ніхто не замерз, нікого не подогреть. Ні. Куди нам йти зараз? А что такое? Не пингуете, что? Вы у стену все пошли. Ні, ми когось тут, зброя ми лише є? пішли. У меня есть пистолет. У мене так само. Меня, напевно, кикне зараз гульня. Тримайся, тримайся, змагайся, змагайся. Я... Вот сам. Ну все, меня. Побач. Як це відбулося? О, минус катушек. Ну вы просто почали все у Ні, стену. вогнем, вогнем, вогнем. Заберите, може, зброю тоді покулі. А, зброя з мене випала? Да, випало. Макс, Добре. Та чекай, а що з його випало ти хоч? з його випало щось? Вогнемет. Вогнемет. Мені. Чи шагрелі, я думаю, это швари щось ці випало. Я поки що по шварому не забили. Пойдем, пойдем. Що там? Я наш все ходять, Де коли забили шаграйля? ось тут. Яна у мяне. Я веду яе на карабель. Не, ну гроші можеш не брати. Ну, Які гроші? це Не розумію, що відбувається. казенні. Нам би ще лазер. Неслушний код. То що, ми пішли на корабель, слухай? Ой, я може, ми щось то там я хоча б посмотрим? згубився, куди тут йти? І все правильно. І... І зараз униз. Ау! Скотиняка. І сюди. У меня в очах червонее, я ні холери не бачу. Бувайте, хлопці, пам'ятайте мене молодим. Ой, он тут! Тримайся, тримайся. А, почекайте, є написано не забивайте. Збіг. Говно збігло. Так а як? Може все ж таки там внутри тоді морозите? Ну давай Ну, поспробуємо треба так. внутрі. Каб він забіг внутрь, я його там буду Зафіксувати. смолити, а ви натиснете на кнопку і все. Ні, так не смоліть, а може труп треба з... Ні, ну ти що, ні, який труп, ти що? Не забить, у нас чітко поставлена задача. А де ви це бачите? Ну, там Не натисніть. забить. Capture the target into the shuttle. Тут не написано, що вона повинна бути жива. На початку було Бежим, написано. бежим, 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 бежим. Бежит. Кожен сам за себе. Я не побачив. Так може спочатку спробуємо морозити, а потім тоді подогрівати. Не, мороз на його не денежає. А, Постарайся кто-нибудь с пистолета. я спужався. Все, бежите. Натискай кнопку, кнопку натискай. Натискай кнопку, кнопку натискай. Скотиняк. Бег. Выбегал Ой. скотиняк. О май гад. Отойди. Отойди. Натискайте, хучей, хучей, натискайте.
Хтось і загинув. Я уже Та двое вона якась справляю. умна, мені подається. Ну так с возрастом некоторые люди тупеют, а некоторые наоборот сдобывают. Давай сюди. Ой, шести. Бля, все став. Ёбаный рот. Я не хочу загинаться в этой капсуле. Ну, Я короче, не не помру, долучись коли від одного. Так, треба набойчики взяти. Скончилися. М, Где мой друг? Що можу сказати? Нічого цікавого не відбувається. Просто 3 подлетка подкатывают свои великодные добавили. Набої. Лошади. Чекай, ти лазер шукаєш, ні? Я ж Да, кікнув. в сенсі. Ну, Говорили не Понял. можно. Йдемо в кінці. ну, викинули мені з гульня вулиці. просто кікнула. Ну, інтернет в кілахті, що, може там без ноутбук. У катушка 9 життів, але дисконнектор это не рятує. Хлопці, а що робити? Я просто не веду. Я не можу знести набої. Де набої? Оцінки є. На мапі нема? Не бачу. О, Слышь? пішов, йопарасоте. Це що? Чекаймо. Чекаймо. А, я нас бьохну. Якийсь сіт, клоси що? Воу! Это было близко. Ну що, я готовий. Ну, иди на корабель. Зараз я найду до корабля. Так, я хочу подлечитися. Ой-ой. Хуя нас ззаду. Може тут треба зачинити вуголі? Давайте зачинимо двері ось тут. А, как Давай я нас не попробуем. выходила. Давай. Тільки Шпильная думка. Буду красиво просто посирать за вами. Просто... Это все... Я не Поставь. катался. А може хтось її привабить чимось? Наприклад, м'яском чи долар по 2 рублі, я не ведаю. Боишь, так долго это мясо готовал, как этой бабке отдать? Ну, О, а, не, нельга. Intrusion. Please secure так, the так, channel. я не зачинился. Не, покуль на борту нельзя зачинять. Де вона? Убили бабку. Вот это тупо. Ну все, Во-во-во. кратей, теперь это я корабель. Являю світаночки. Рада бачити, що їх справи. О, курва. Забила. Поспела 3 рази ударить. Говно такое. Мгм. І я так розумію, так? Так, Так. Може бути, треба було все ж таки взяти з собою плюші і покласти його в цю капсулу. Може, коли там плюші буде у центрі цієї капсули, вона така, ну, буде там з ним гулятися. бы не. Бабуля.
Збіра набиваємося. Може не треба яще якась зброя, може ще зброї потрібно, я не веду. я Що наче ще на треба лазер. ніяка конкретна одна. А що у нас є ще? У нас є ще. А, може бути треба гети. Треба Електрична ось гета, яка може станіть. Посмотри. АВМ. Пойду, Може. ну, покуль нема сенсу, але подається, що треба йти по. Треба спочатку пойти. А, я на сюди йде. Іди! Ще би, конечно, продумать момент передолучення на такі випадки. Просто губля не свечи. Ой, она бежит за мной, я не ведаю, все, мне капец. Уже поспей зачиниться тут. Ну, попробуй Все, сказать что ей, бежит что с ты тобой. неполнолетний. Так. Яна, до речі, нібито йде до корабля. Ну, сподіваюся. Ты упевнений? Ні. Блин. Я только натиснул на кнопку, как подчинить эти свои с бункера шторки. Мгм. І побачив її, яка глядить на мене в усі очі. Заходь. Я йду на капітанську палубу, глядіть, де там стрельба електрична. Махчима, яна поді за мною. Ні, не пішла. Смачно їсти бабуля караті. Я побег тады праз гэтай Лазер, електрикал, крю. електрикал. Ой, тут далейше. О, слухайте, яно на мапі тут позначається все. Що ти маєш на увазі? Ну, в сенсі, я бачу, як тут пересовуються значки. Це, Да. мабуть, ви. Ось хтось стоїть на уваході у шаттл, Я стою. а усі на місці, я так розумію, побіг туди. у А, так крю. я ну зброю позначаю, і зброя усьому рухається, де на улап провести. Ага, магчыма. А, сапраўды, ось значок вогнемету і значок холаду. А электрычнасць у нас у гэтай Прикинь. лабараторыі. В лабораторії, ну все, туди. Ну, Не туди побіг. Ну, може, през машинери можна буде достатися, там о, А там є шлях до про лабораторії? правий бок. Ну, поспробую, там теоретично, його так. коридор просто ці тримається през машинери вийсти туди. У машинери можна потрапити през лабораторію, а ось наоборот, ні, це треба поглядати тебе. ну, у лабараторії треба обов'язково пройти гэтую міні-гульню. А чому са шклянкамі. позначен перезапуск руховиків так само на мапі? Ну, бо завсюди можна Він зробити. доступний завсюди. Ну. А, там ось там червоною, там нельзя буде пройти таким чином. Ну, коли, може, там кнопка є. Не, нема там. Гэтыя Біля дзверы дзвярэй зачынены нема? ўсе на месцы. Я бачу, А, як ты тыркаешься, ну, і тады- яны зачынены. Тады давядзецца... Тады бегче знову по самому початок. Приходить. Збірай шклянкі. Хто гэта? Ты меня не бачив. Я пішов. А чому ти так тупаєш? Кучно? Ну, що тяжко. Тут зачинено. Чиняй. Так, ну що, де грошики? Я знайшов паскаральник руху. Диск. Видатно. О, може тут можна просто лабораторію? Не, Ні? А, там нема проходу. ну нема, так нема. Так, зараз поглядім, якого кольору треба шклянки. А тут що? Червоні, зелені, фіолетові. Червоний, зелений, фіолетовий. О, грошики.
Хоч нейкае задавальненне. Грошыкі невялічкія, але гэта чэсная праца. Максимум Без святла чутно. тут нашмат больш утульна. Дед? Ты дзе згубіўся? Я тут у лаборатории. Заснуў, Свою мабыць? гэта тупая. Мы Не, все тут? ён тут побач со мной тупая. Копытами своими. Так, одна зеленая скрынка, шклянка ёсць. Яшчэ. Бля, я чую яно побач са мной. Калі ласка, ідзі ў сраку. Я чую, хтосьці рыгнуў. Гэта не я. Я таксама? Мясо толькі ў цябе гатавалася. Маё мяса якаснае, ад яго не рыгаюць. Яна тут стала побач са мной і стаіць просто на месцы. А не, набліжаецца скатыняка. Тут нікога няма. Стелс. Це ще темно і капець. Тут Ля, яна прыйшла сюды. Але Шапілася не до цябе. заўважыла. Не заўважыла. Так, Карацей, нясу зялёную. знайшов яшчэ зеленую. Яшчэ дзве фіолетавыя трэба. Гэта было нават прышпільна такі эпізод. Напружу цябе. Ну, Гэта місія пазначана як зеленая ці якая? Зеленая, зеленая. Ну чому так складана? А тому что бабуля. Может, ну, тому що придумали собі додатковий якийсь то геморрой? Які? Ну, на кшталт придумали, що треба зброя, яка станеть. Это... Ты скрал только что у меня скрыть? да побачення. Хто Ну, пабіў таго у меня был такий план, конечно, опана. Зеленая не патрэбная, бо у меня ёсць. Трэба две фіолетавыя яшчэ. Вау, бляха, яна тута. Вось гэта было непрыемна. Алексей, тебе, напэўна, варта вярнуцца да тых дзвярэй, якія там сінім былі Мгм. падсвечаны. Да, я думаю. А желтая никому не треба, да? Немало желтого. О, знайшов фіолетовую. Жоўтая лухта. Та, зараз туди пойду, може там до конца погляджу. Куди може, її там тягнуть отсюда? Так. Есть. О, бляха. Недзе побач со мной там раве, паскуда. Я ў стелсі. Саме не подобається древне надвор'я. У космосе? Какое-то надворье. Холодна. І Ну, цёмна. холодно там заўсёды. Вакуум гэты осень. Ваш. Нема чым Сушыць дыхаць. вочы. Не, відаеце, вакуум сушыць вочы. Так. Так, мгм. А, яна тамака, да, побачэнне. Де тута? Сінясі фіолетавыя. Ну, вось ніжэй. Там шлюз, там доўгі шлях і да ўнутраных лабараторый з гідропонікай. Тінь-тінь. Так, все сошла. Куди нести гэту паскудство прапаровае? Ну, покойчик со шклянками. Там неподалеку от уваходу. Направо які ці прямо? По драбине вверх. Складано сориентовать это. Так, яшчэ одна ёсць. Апошняя, блядь. Фиолетовая? Ну так. А, то ты тягните. Я покуль гроши позбираю. Хто гэта мне тут тупає? Мне ходить. Это яно тупе. Це я на пачварні зловився.
Так, я знайшов нейкі, бляха, оранжерею. Гэта не туды, правда ж? Ні. Я почав чути Range Rover, думаю, зараз скажу. Откуда Range Rover у космосе? У космосе ніхто не А, пачуе. я вспомнил, это же было ж там. А може корабель марки прижрує? Быў же калісьці гэта Ілон Маск хацеў ці штосьці там чырвоны якісь так карабель, я не памятаю ужо. Теслу свою запустить. Ён червоную штишлу запустив до Так дзе яна зараз? льота здесь. Збегла кудысьці. Карацей, ты ведаеш, куды несці вось гэта паскудства? Так, я думаю, што гэта наверх. Ну вы вошли Я думаю, что ровно. Несці. Не наверх. Наперад? Трошечки так, наперед и направо. Вот сюди, туди, все. Ну, у меня просто затримка увеличивается. Ага. Спадзяюся, што першыя дзве былі. Іх трэба неяк слушна паставіць, пачакайце. Як яны зараз стаяць? Альфа зорачка. Так а хто першыя Вона дзве сюди даже паклалі бы першыя две? Я выпадкова ўтаркнуў першыя дзве. Вось. Эпсилон і... Так, глядзіце, у мяне багнемёт, яшчэ можа патрымаю яго. Слушна. Эпсилон і А. Зеленую трэба... Так. Вось гэта вось сюды. Б. Ось сюди, я разумею, що треба зеленая. Почекайте. На А. На А вот эту вось. Табе. Угу. А гэта сюды. Все? Теперь проверим. Натискаецца? Натискайте, спробуем. Initialization. Done. Compound Production. Не надо Все, нормалёво працуе. Все, побегли до дверей тады. Яна тут недзе побач з намі. Во. Так, литерально напереди. Ой, я пойду, можно. Ось так. Я побольшение волі. Дякую Богу, Других хапіла. об'ємно не померла. Да я и жодного разу не забыл. Когда подається ударом, не переживайте, так куди той хлопець. Ну, не подається так само. Вона тільки так. нас забивала. Може зараз і на... О, грошики, грошики. Давайте зробім ім квест. Мы покладем зброю, яка їм потрібна, у самий... Нам сюди хлопці. Самую допу. Так, ви інший бок. Там ми були. Перейду сюди. Ідіть до мене. Ой, а де? Ось сюди. Сюди. Я Зачинився одного перед згубили. тротуаром. То есть и тупо. Ось так уже хастиках и забиваюсь, литерально. С пиратуаром забили и по шварну. Так хопа, ном-ном-ном. Во-во-во-во-во-во-во. Ой-ой-ой. Да, побачення. Мінус 2. Ой-ой-ой. Ніхіра Ой. собі, 1,5 магазини, її не хватило. Кабат ходить просто. Як так? Не веду як. Ну як так это здарилось? О, тут Вогнемет, есть. коли що, там пусти абсолютно. Ау. Чиня все. Ау. Что я тут роблю? Что я сюда прибег? Я ж тут был. Бляха, я тут был. Апелляцию некую заскочить. Да не. А навошта гэтая пастка? Незразумела. Вы там живы охоть? Ну так, так. Я теж треба ж підняти свою эту куколку.
А, во, везде они. Бежим, бежим. Це. А, бляха, в Ой. спину. Лазером забило. Эх, Так, любок Не- лазер. не бабка. И она это каля мяне, паста. и она каля мяне. Ай-ей, ай-ей, ай-ей. Не хочу, не хочу, это? не Что треба, не треба. Не-не-не. Где это курва зараз? Сейчас лаву Я пам'ятаю, що електричність у нас 10 у двойних пакетів. Где конкретно не пам'ятаю. Ну, 10 у пути. Молодец, молодец. В огнемет хтось подбирал его, пацаны? Я подбирал, но... Не-не-не. Пасля мяне, калі я загіну. Ні, я з пістолетом. Так, здається, я дійшов куди треба. Електричність, ти тут така? Тут червоне. Ось тебе жу, не ведаю куди. Так, обширности, бляха, набойчики где взять. Блях, я прибіг у... Я забудь, що я зам'ютив мікрофон і сам з собою розмовляю. Ага. Не, ну это добро. З добрим чоловіком можна Чому і б і ні? порозмовляти. Я може так уже полгодини з вами не розмовляю. Не, ну ты что. Пару хвилин на больше. Так, що-то і так. А наколькі ви там близько до гэтага, До чего? до зброї гэтай энергетичнай? Не ведаю, ну, в том сенсе, что я не пам'ятаю мапу. Энергетичная, электричная? Ты что? Електрична. Так, мне пока что огнемет, правда. Есть там, где мусим быть, але пока что еще не знайшов. Я могу достать блокбокс. Я могу достать блокбокс. Если я не там бегаю. Ой-ой-ой. А чому змінилися поводины? Что это такое? Что за рухи? Можно влазить. Упс. Да. Там рухи змінилися просто. Коли та довго за тобою скрочить, вона, ну, ти не отстрілюєшся, і вона не заходить, то вона просто уже улупин на тебе. Сфокусовано и что? Стежишь до самого конца? Ну так. Майте на увазі. Окей. Ход. Наоборот, треба було по їй не стріляти, але те саме. А може треба було б стріляти наоборот? У скроню. Треба було просто вітливо попросити. Це ж бабуля. Так, слухай, а як потрапіць до помішкання, дзе гэта энергетычная зброя? Той яшчэ Тупо не квест. пам'ятаю, де яна. У тебе мапы нема? Не, у мене радар. Якщо гэта не мапа, Так. Emergency box нейкі тут. І сюди направо.
А там не треба старт натискати ось на гэтым моніторчику? Вось тут. Ага. Я шчыра кажучы, па лабараторыі ніколі не хадзіў. Вось першы досвід тут. Ля, яна ў мяне тут побач. Що гэта за квест? Contains unlock access. І тут червоне все ровно. Зараз ні. тузін пошварим. Випустить. Лічиш? Так. Давай паглядзім, што з гэтага будзе. Я пайшоў яшчэ раз на мапу паглядзець. Так, вось тут мы дзверы адчынілі. Вось так прайшлі. Вось, а вось тут дзверы ж былі зачыненыя. А яны пазначаны... Ти, до речі, зараз А, можеш звісти хто? діда Максима. Ти ж Хто вогнемет бачиш. вогнемет? У кого вогнемет? У мяне. Ну, Ты Ну, у вас ідзеш приємно, ніж ми. у інший напрамку. Назад ідзі. Так, не, я знаю, тут толькі ж сцены, я ж не пролезу ніяк. Выше ідзі. До сцяны ідзі. Няма Є сцены. магчымасці такой, няма. Права руш. Не. Ты Там стены, знаходзішся ў памяшканні, дзе... Там не трэба натискати электрычная на зброя. кнопочці ось гэтую там. Назад, деда, назад. У мяне мапа ёсць, я не магу прайсці там. Разумееш, там сцены не намаляваныя табе. Тыпу, Я гэта разумею, одно просто- памяшканне, тыпу, но тут не памяшканне, тут яны перагародкі маеш маць. У гэтае памяшканне ёсць два ўваходы, але... тут іншы коридори ўваход зачынены. вузенькие, коли що. Ну, Саме я бачу так. гэты вузенькі калідорчык, але там зачынена. Не, увесь гэты вялізны Прости. пакой, гэта накопленне гэтых коридорчиков разных. Так, Для яна берега прыйшла такі да мяне. маленькі. Да. Може треба Я якось розбити. Пройдіть. Можа там які паварот незаўважны. Разбіць, лічыш, але ж тут няма ніякіх школьных гэтых. А нічого не натискається, да? Ні, там? На. Ну вось гэтыя не націскаюцца, яны не працуюць. Падаецца, гэты лабірынт... О, націскаецца ж. Вось адно і ёсць. А, так, мабыць, там нейкі пазл, каб прайсці. Ну нібы так, Ну, падобна. лабіринт, по-моему. Ты там рабі, що робіш, потому що я зараз тут ад яе бегаю. Яна тут у мяне, Добра. я цягваю її увагу. Яна пастраляе, каб яна павярнулася. Аха! Яна з іншых дзвярэй выйшла. Ух ты, блядзіна. Нешта скочыла. Не, чоловіки, Ну, Доставайте вудилище. так, усё. А, ты паглядзі, сапраўды нам гэтая зброя была патрэбна. А що там? Бачите? Паведамленне з'явілася, што ты кэпчер за спісамі. Трэці, вяртайся да шатлу. Яна Так, так тут зараз у мяне на капітанскім мастку. А, яна пабегла да цябе, я так разумею. Адчула. у мяне яшчэ зараз шалёная думка была, можа, калі ў вадзе электрычнасцю бахнуць. Ага. І двох одним Потым цягнуць яе праз стрелом. увесь карабель. Калі яна ад цябе адчапілася, бяжы на шаттл. Бягу. Яна ідзе да шатлу, я так разумею. Ось яна перада мною. Я іду да шатлу, а яна перада мною. Перед табою. Хоча першае месца заняць ля Акенса. Это маё месца. А, Так, не туды. бабця, адчапіся.
Зараз треба розвернутися. Пані, Так. ви там де? Бляха, по карку отримав. Тримайся, тримайся. Все, бегу до шатлу, тепер я на позаду. Мгм. Я же чую вас. Пані, алло, не губляємо увагу. Щось П'яна це со мною, почалось. п'яна со А, мною. ну, чекаю вас на шатлі, коротше. Давай, давай. Я повинен добігти. Коротше, треба, каб яна за мною бігла, і в той момент, коли яна заскочить сюди, то я її Капсулу. підпалиш. Ці за мною на ворота, я її приведу. Ну, коротше, завітуй, там розберемося. Давай. Пані? Поняла. Бляха, я напомню. Алита, не Натискай. раскручивается с кабинета. Натисни момент. Так, натискав, Олег. Ой, блядь. Трималася. Трималася. Ох, ёб твою мать, Аліш пошанцевала. Ну, это чисто випадково. Нічого собі, З першої конечно. спроби. Ну, з першої І спроби, що, навіть ну, ніхто не загинув. Ну що, місію показало, Молодці. що залічене? Так, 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 так. Все. Все, Точно, можно будет бабку пойти зловили. поглядеть на ее, так само. Ми бабку зловили. Пані, як ваші справи? Чуєш ти? Пригажовенька. Та просто жесть яка. Гэта менавіта пані, я ж казав. Усміхається. Оба. Все, пішли. Яшчэ приснится паскуда такая. Так, а где мы там дверь зачинить треба спочатку? Я зачинив звіра. Все, сядаем, летим. В деле разностранности я не помер. Прилетели Лишний на конфликт. корабель, скрали бабку. Ну що ви робите, хлопці? Я ж кажу, герантофилы. Пополняем это, пенсійний фонд, видиш. Хто чим може. Хто податками, хто бабками. Жесть. Мне было страшно. Не ведаю кому. Бабкофилы. Бабкофилы. Friendly Это лепит, чем микробабкофилы. Это так. Ну, об смаках не спрощаются. Так, хлопці, вам закидывать? Кому хлопці? Мені на Хлопец там нема. только один. Да, За тебе. каунер. Все, я готовий. А мене кикнуло. Це що ти? Каточка А шо мимо. там? Каточек вышел вакуумом по дефекту Да, тебе? и не повернулся. А. Не помирав було сьогодні. Це саме. Гульня вирішила. New entry has been unlocked in your specific area. Леха Партизан. засранец. Ён назваў мяне бабкафілом. Не, ну гэта лагічна, што дзед ён Я бабкофіл. разумею, што гэта лагічна. Не забудем, не простим. Не, во-во-во, абсолютно. Не даруем. Ну что, я хочу поглядеть. Давай, Пошли туды. глядеть, пошли глядеть. Ну, сегодня продуктивный день. Мы и яйки собрали, и бабок собрали. Ну, бабку зловили. А мы, до речі, ні в одного разу не проиграли. А такое ці було колісті.
Ну, Попередній раз, мені- до речі, один раз тільки виграли, подається, Ну, забіг. мне последний раз больше 1 з подобается. 5. да, житё это Выиграли. одна клавиша белая, другая черная. Так, Оу. шукаем бабулю. Ты зачинена, ты зачинена. Кажуть, що це за 10 тисяч А вы хочете ее выпустить, и что? Разрешите? поглядеть хотя б. Не, А я что просто это за шукаю 10 деньги. тысяч? Это что, набывать двери компросовать? Что это такое? Поглядеть, А, надо що треба ми ще там додаткові звіра гроші може відкрить? заплатити. Заплатить? Ну, непогано я не заробляюсь, конечно, квиток 10 тысяч. Ну. Трошпіль. Ёлопала. Не поглядим на бабку поки що. І треба ж перед тим, як відчинити двері, поглядеть, за якими дверима яна сидить. Ну так. Каб не А до речі, перепутать. це просто. Вы можете поглядеть пойти датабейс. на компе, Ну, і там буде відзначено, що Так, так. зловлене. А, Буде і, номер. до речі, компом може користатися тільки капітан. Угу. Так, глядим. Глядим. Гэта нумар 9. Мы яе ніводнага разу не забілі, сапраўды. Ніводнага. Тому що гэта не ветліва. Так, і сапраўды, каб да яе атрымаць доступ, трэба 10 тысяч заплаціць. Тому споймать Да, того, споймали, що- а поглядеть не можем. Ну, таке, як би нам ще з їх грошей, якби каб я не засталися ще погулять в эту гульню. Так, а сколько у меня ну, грошей? зараз апгрейды увели, но я буду покулябрю еще. Добре, давайте грэцеся, да будзем разыходзіцца, бо ўжо палова 10. Ну так. Ну, поздненько. Так, о, а хтось із вас буде ще стрімити? Я у шутості. Я буду протягивать малявать. Ля, А, тут добре, ще можна добре. яйки збирати, гляді. І ще яйки? Знову? Ага, знову так. Так, тому що плюші, а знову його треба визволяти отсюди. Ну. А, так ти його у космос викинув, ось він. Да не в космос, но він повинен був тут зостатися, да і все. Його спалило гэтай, реактивним струменем, коли ми вилетіли. Ну так, може бути спрос гэта, да. Ну, поглядели на плюші, може Ну, там если інший. поглядеть, яйки на тим же самом месте нет. Тут побач покой капитана, ось с ходами ушей, и там под столом. Не, коли глядеть на стол по правому боку. Ага. Ось туди. О, сапраўды яйка. Яны нават Окей. месца не змянілі. Все на том же Ну, месте. короче, не рандомится, ну. Ну, як з рандомом Ну, там треба так бути само можна кидатися, осторожним. Ну ти. Ну, яно добре гульнявої логіці піддавалося на пошуку, тому хутко все. Добре, шановне, дякую величезно за компанію. Дякую, дякую вам. Гэта Да, было отлучаться. прикольно. Дякую Вам всім. всім добре погуляти ще. Все, відпочивайте. Давайте. До зустрічі. Так само, да. Все. Не попав. Дякую.